Христос нарадзіўся, Бог аб'явіўся. Гэтыя словы, якія гучаць, між іншым, як пасланне да пастушкоў, якія на Бетлеемскім полі недалёка ад стаянкі пасвілі свой статак. Анёлы іх першымі запрасілі, каб яны маглі прыйсці і пакланіцца Божаму дзіцятку. Мелі яны глыбокую веру, не ад таго, што спужаліся голаса анёлаў, а ад таго, што з глыбіні свайго сэрца адчулі, што гэтым немаўлятку сам Сын Божы нарадзіўся. Не былі адукаванымі, не мелі вялікай мудрасці, аднак яны першыя носьбіты гэтай праўды Евангелія, якую мы потым спазналі, дзякуючы евангелістам. Мы хочам таксама на ўзор першых пастушкоў прыйсці і пакланіцца Божаму дзіцяці. Менавіта гэты паклон, схіленне каленаў, кажуць аб тым, што мы хочам атрымаць ад Бога дар збаўлення, які выслужыў нам сам Христус. Быў немаўляткам, як кожны з нас, узрастаў да 30 гадоў, быў сынам цесляра, сынам Марыі і Юзафа. Аднак потым за 3 гады ён здзейсніў гэту вялікую місію, аздараўляў хворых, уваскрашаў памерлых, нёс добрую навіну аб збаўленні нават там, дзе яе не хацелі прыняць. Многія навярнуліся, дзякуючы гэтай навіне аб збаўленні, пашлі за ім. Не толькі як апостолы, вучні, але хацелі прапаведаваць гэтую праўду аб Божым збаўленні. Таксама і мы, будучы на сваіх месцах працы, адпачынку, у сямейным коле, таксама абвяшчаем гэтую праўду аб Божым збаўленні. Гэта пілігрымка земная для нас вельмі каротенькая, нават тады, калі пражываем 70-80 год. Все равно поравнание до вечности – это імгненный час. Поэтому захвочиваю всех вас, дорогие браты и сестры, жадаючи вам здоровья души и тела, как выкорыстали этой земны период нашей вандровки до айчины небесной и могли поклониться у святыни самому Збаўцу Иисусу Христу, якого в образе немовляці мы каждый год оглядаем, але у вачыма веры бачым ім Боскага Збаўцу. Жадаю вам гэтай Божай міласэрнасці, апекі Найсвятейшай Дзевы Марыі, заступніцтва святого Юзафа, каб спадарожнічалі на вашым жыццёвым шляху сярод няўзгод, сярод турботаў, бедаў, сярод хваробаў, сярод недастачы, немачы, ва ўсім гэтым бачыць даверлівы Божий провід, чого вам от усього серця жадаю.